Вітаю, шановне гаспадарства. Беларускае слово «свядомы» нечакана часта пачалі ўжываць інтэрнэт-каментатары пэўнага палітычнага кірунку і так званыя троллі. С какой радости в пока братской Белоруссии эти свядомые скачут со своими русофобскими лозунгами? Эти свядомые отщепенцы, наймиты вражеских спецслужб и так далее. Негативное значение, агрессивный тон. Журналисты «Свободы» спытали Менчуков на улице, а что для них означает слово «свядомые». Наверное, никак. Дело в том, что я не учила в школе белорусский, я не местная была в то время. Але такі адказ быў адзін. Все ж таки куды часцейшыя былі дастаткова сур'ёзныя і грунтоўныя фармулёўкі. Чалавек свядомы, які разумее сябе ў гэтым свеце. Той, які сазнае, што вакол яго адбываецца, той, які вельмі успрымае рэчаіснасць, глядзіць на свет не праз ружовыя акуляры. Свядомы это чалавек адукаваны, які добра разумее сённяшнюю сітуацыю, разбіраецца внутренняй і внешняй палітыцы. Чуеце? Само слово «свядомы» служыць пазітыўным трыгерам, які, па-першае, дапамагае пераключыцца на натуральную беларускую мову, а па-другое, на сур'ёзныя разважанні. Хаця на просьбу патлумачыць значэнне слова некаторыя, як это часта ў нас бывае, перакладалі яго на расейскую. Свядомы я разумею, як па-расейску будзе «сазнательнай». Калі гэта слово не перакладаць, а патлумачыць? Ну, той, хто нешта дакладна разумее, упэўнены ў чымсьці, перакананы, магчыма так. А вось стыхійная народная этымалогія слова. Гэта значыць тлумачэнне яго паходжання. Свядомы ад слова «вядомы», наверное, што знакомы, известны. Слово «свядомы» і сапраўды аднаго кораню з словамі «ведаць», «вядомы» і старажытнае, і з некалькімі значэннямі. Вось слова пра Ігораў паход. Калі дапусціць, што яго тэкст аўтэнтычны, то прыпомнім важную для мяне цытату. Ігораў брат, трубчэўскі князь Усевалад, кажа пра сваіх курскіх ваяроў. Курскіх – это значыць з Курска. А маі ці курані сведамі кмеці, пад трубамі павіці, пад шаламы ўзлялеяны, канец копіяў скормлены, пуці ім ведамы, яругі ім знаёмы. Нагадаю, што Куршчына – тэрыторыя северанаў. Іх многія навукоўцы лічаць спрычыненымі да этнагенезу беларусаў. Ну, а кмеці – гэта вольныя ваяры. Адпаведна, сведамыя кмеці або вядомыя, або дасведчаныя ваяры. Слово «свядомы» з варыянтам «сведамы» вядомае, даруйце за міжвольны калямбур, беларускай мове спрадвеку. Скажам, скарына яго ўжываў у значэнні зноў жа «вядомы», а таксама «гатовы да выпрабаванняў». Слово «сведам'е» у таго ж скарыны азначала сведчанне, сумленне, веданне. Часта у бо прадходзяць злыя рэчы, унягда грызець сведам'е, то бок грызе сумленне. Значыць, свядомы ў скарыны чалавек надзелены сумленнем. А што значыць адстойваць нешта свядома? Зноў звернемся да Менчукоў. Добра асэнсоўваць, за што ты змагаешся, можа нават добра уяўляць нейкія наступствы твайго змагання, тое, на што ты можаш пайсці, што згубіць, што атрымаць. Адказным за твае дзеянні падчас змагання. Понимать, что это людям нужно, что это нужно мне, что это, хорошо. Штосьці, напэўна, стараецца зрабіць дзеля падтрымання самога сябе, сваёй духоўнасці, развіцця і развіцця сваёй краіны. Калі ён, канешне, любіць гэта. Калі свядома любіць сэрцам, так і душой. Гэта ёсць свядомасць. У сучасных гаворках слово «свядомы» азначае справядлівы, разважлівы. Вось прыклад. Твой бацька быў свядомым чалавекам, запісаны ў жылічах Мастоўскага раёну, але такіх прыкладаў поўна па ўсёй Беларусі. У літаратурнай мове слова асабліва пашырылася ў 20 стагоддзі. Вот працытую вам газету «Беларуская крыніца» віленскую, 1926 год, курс этыкету для сведамых беларусаў. Шмат каго інтарэсуе
пасуе, што павінны сведамыя беларусы казаць пры прывітанні і развітанні. Вось жа спатыкаючыся, беларус найчасцей кажа: як маешся, як маецеся, як здароўе, здароў і гэтак далей. А як ужывае слова сведамы кіраўнік дзяржавы, чалавек, дарэчы, родам з беларускай вёскі? Усебеларускі народны сход, 2006 год. На МТЗ мы возобновляем производство, можно это сказать, шасси. Шасси для Тунгуски, самого современного вида оружия. Но вооружение-то в России сами не можем. Когда-то загубили эти сведомые, которые сегодня стремятся к власти. Нет, проект загубили на МТЗ. Так же было? Слово «свядомыя» тут свядома ўстаўлена ў расейскамоўны кантэкст. Значыць, свядомыя ў вусных прамоўцы гэта нейкія беларускамоўныя грамадзяне, якія ўсяляк перашкаджаюць яму і народу. Сярод апытаных намі патрапіўся адзін чалавек, які адказ на пытанне, што значыць слова «свядомы», пачаў так. Не могу четкий ответ вам дать. Чему? Ну, не цензурная? Не, але ж вельмі многогранны понятак гэты, таму не могу так вот. Жадаю быць вельмі асцярожным. Калі беларуская мова, калі размаўляем аб беларускай сучаснасці. Відавочна, што для гаспадара слова «свядомы» не звыклы прыметнік беларускай літаратурнай мовы, а моцна палітычна афарбаваны эпітет з наступнымі асацыяцыямі. Как определить грань, когда оно сведомое, а когда это находится, как терроризм уже начинается, когда оно выходит за рамки нормального? Вось жа намаганні галавы дзяржавы ды афіцыйныя прапаганды змяніць, падмяніць семантыку старадаўняга слова часам даюць плён. А сучасны тлумачальны слоўнік беларускай мовы, дарэчы, цалкам афіцыйны, дае наступнае яго слова значэнні, якому ўласцівая свядомасць, разумны, асэнсаваны, здольны мысліць і разважаць, перакананы ў правільнасці сваіх поглядаў і дзеянняў, які дзейнічае наўмысна. Як бачым, няма ніякага радыкалізму, фанатызму, усе значэнні станоўчыя і характарызуюць, вот гэта важна, перадусім актыўнага суб'екта, а не пасіўны аб'ект. Спытаймася і ў нашых вулічных рэспандэнтаў, добра гэта ці кепска быць свядомым. Такая рыса характеру человека, якая необходна любому в этой краине. Нет, я думаю, что это хорошо. Это и воспитание, и ум человека, и его сознание. Конечно, зразумело, что добро. Добра ці дрэнна вы пытаетесь? Я думаю, што кожны вырашае сам для сябе. Калі ты ўжо абуджаная воля, абуджаны розум, і калі ты ідзеш з пэўнымі думкамі па жыцці, з пэўнымі перакананнямі, то ты не маеш права ўжо збочыць з гэтага шляху, з гэтай дарогі, таму што ты выбраў яе. Што ж тут дадаць? Усё сказалі самыя людзі. Будзьма свядомымі, адкідайма зняважлівую семантычную падмену, адкідайма зняважлівы для беларусаў палітычны жаргон, карыстаймася спрадвечнымі беларускімі словамі ў іх натуральным значэнні.